Вітаю вас, мої шановні. Так, залишилось тільки дочекатися, я бачу, вже на Твічі трансляція пройшла. Дочекатися, я бачу, вже... Ага, і на Ютубі так само пішла. Шиковно. Так, ага, чатик працює, все працює, я готова. Так що можемо починати собі спокійненько. Прогулюватися по нашому світі. Лонгдарку. Так, тиснем протягнуть. Нагадаю, що ми з вами знаходимося на прибережних шосе. Ось тут ми сочимо за тим, щоб у нас не згас наше вогнище. Ми чекаємо, поки нарешті гандляр. Не подобаєшся ти мені, і ти не подобаєшся. Нас треба завалити ободвух. Льоха, вітанки. Ось, так що зараз ми гэтых хлопців завалим, бо вони мені перешкодять. Ага, сцикло мясцовое. Ось, так що ми тут потиху, потроху, ось, але виживаємо. Наскільки? 245 днів було, правда ж? Іди покажи. Мы скончили. 246 сегодня день. Так. Вода есть. Ежа. Что на конт ежа? Ежа ніяка нема. Давай поставим воду. И ходим. Это что такое? А праца працуется, не переживай. Я буду свою увагу оттягивать на эту працу. Курва. Хочу их уполивать, просто что яны мне будут перешкоджать уночи. Гално гэтае блохастае. А гэта на мяне ідзе, і той таксама ідзе, добра. Тут галоўнае не уставаць з кукішак. А куды яны ідуць? Цікава. Цікаве нейке, ну. Што іх там прываблівала? Дзіўныя людзі. Маецца на ўвазе ваўкі. 23%, слухайце. Хутенька ўжо трэба будзе яго скінуць, каб без зберагчы. Чалавек універсал? Не, Лёха, не. Там хутка напишуць мне ўжо у чаціку, таму што я там пінгануў. І партнёра. Чалавека з кампаніі партнёра. Адпаведна, там ужо хутка павінна адказаць нешта, адрэагаваць. Вось чаму яны на мяне беглі. У мяне ёсць рыба. Таму тут нічога такога няма. Так, хацем пазбіраем, дарэчы, галінкі. Мабыць, я там не быў. Я ж там гэтыя хаціны абышоў. Мы тут усіх пазабівалі, тут трэба прабавіць час нам да канца дня. А вось чамусьці нагадаў мінулы ранак, то бок сённяшні ранак, ніякага чарцяжу нам не далі. Там яшчэ павінна, мабыць, я не ведаю, мабыць, павінна ўсё ж такі нейкая быць. Ага, пазляталіся. Паўночнае ззянне быць, хаця наўрад ці чалавек гэты, маецца на ўвазе гандляр, будзе пры паўночным ззянні там нешта рабіць, ну карацей. Я яшчэ не ведаю гэтых умоў, што там патрэбна, каб яму у залік пайшла гэтая задача, і ён нам пакінуў тое, што нам абяцаў. Замест нашых тавараў, які ён нас папрасіў, каб ён нам аддаў тое, што мы яго папрасілі. Лёха, а ты як? Чым ты плануеш сёння займацца цэлы дзень?
Стрункачы полетели. Я уже думал, что порабить хоть с ложка 10, а тут хуяк стрим. Мистер 8 біт Потато вітаночки. Чому такое цікаве ім'я у тебе? Містер 8 біт. Ти ще з тих геймерів, які у 8-бітки гулялися? Чи що? Так, дрова позбираем. Это нам необходимо. Фанат 8 біт? Що такі існують? Я, до речі, слухайте не так давно. Ну, в сенсі географічних помірів, масштабів. Мабуть, годи 2 тому набув собі гэтую приставку 8-бітну. Бо яна тут у Польщі, вона коштує копеечну. Там недзе 40 злотих. Ну, то бок $10, коли так. Грубо. Ось, то бок у мяне ёсць усе 8-бітныя гульні. Там Супер Марио, Контра, танчики. Памятаете танчики? Подключается HDMI выход на этом телевизоре. 5 секретів робить речі цікаві. А, і геймпади, до речі, що мене здивило, блютусовські. Валера, гэта дам хаціни нікі, вони зусім безсенсовні. Так, ага, сюди додаток розпрацовщик усіляких прилад на 8-бітних каменях. Оу-оу-оу-оу. Нічого собі, моя повага, краце ще один дед у нашем чатику. Та не чапися ти, боже. На геймпадах. Так, не тормозить реакция? Не, абсолютно. Достатково. Адзінае, што херовая, шчыра кажучы, вельмі херовая. Гэта тое, што на геймпадзе гэтым, ну, гэта ж звычайны джойстык, такі пляскаты, простакутны, ведаеш, як гэта было ў Дэнді ці на іншых там прыстаўках. Не, мабыць, я туды не пайду да вады. Я памятаю, што туды не прайсці было. Вось. Гэта тое, што у параўнанні са звычайным геймпадам, які быў у 90-е гады, у яго гэтая кнопка А і Б, яны месцамі змененыя. Таму, калі гуляешся ў Супер Марио, я памятаю, што націскаеш на гэтым костачкай вялікага пальца, каб бегчы. І каб скакаць, ты палец так варушыш уперад, каб падушачка пальца ўжо націскала гэтую кнопку А. А тут наадварот трэба А заціскаць і косткаю гэтую націскаць, каб скокнуць. Ну, карацей, гэта нязручна. Трэба гэтую руку трэнаваць, каб ўсё нармалёва было. Я не займаўся, вядома, гэтым, бо я гэтую прыстаўку набываў не дзеля таго, каб рэкорды ставіць, ці прайсці Марыо хоць раз у жыцці. У тебе рука малая? Не, наадварот. Рука вялікая, наадварот. Бляха, там у мяне каля гэтага не сметніка, каля гэтай хаціны рыбацкай. Просто нейкі магільнік. Боже, якое на дворе шикоўнае. Подумайце толькі, як тут было б добра пабываць у рэальным жыцці, не? Мне падаецца, гэта шикоўна. Я б з задавальненнем пасядзеў бы тут. Мабыць, дзень, мабыць, тыдзень. Хто яго ведае. Все мне не падабаецца, бляха, адсутнасць дроў. Дзе дровы ўсе, гульня? Так, кек-вэ, ну а амбітны яны ж старыя, там у патэйты. А, дарэчы, ось зараз я калі што ніякіх абраз, нічога падобнага. Я хацеў запытацца пра іншае, бо ў мяне
кампаніі, якой я працую, шмат менчукоў, якія проста любяць сябе называць бульбашамі. А я, раптам ты яшчэ не ведаеш, я з горадні. І для мяне, гэта непрыемна, калі кажуць, то есть бульбаш, там, типу, беларусы бульбу любяць і ўсе такія справы. Мне гэта не то, каб стэрэатыпна, а нават крыўдна крыху. Ёсць у цябе такое ўражанне ці не? Ці гэта я ёбнуты толькі? Таму што вось гледзяш на сваіх калег, ўражанне складаецца, што гэта я ёбнуты. І мне не падабаецца, калі вось пачынаецца гэтая Беларусь бульбаш. Асабіста да мяне, калі вось так вось звяртаюцца. Так, я тут сыду? Не, я тут не сыду. Давай мы лепш туды пойдзем. Вось, гэта я да чаго ўзгадаў? Да таго, што у мяне ёсць адзін заказчык, кампанія, з якой мы працуем. І там выявілася, што сярод іх супрацоўнікаў маецца адзін расеец. Кампанія раптам што не расійская, вельмі далёка ад Рашкі. Вось. І крацей, гэты расеец даведаўся, што мы тыпу беларусы, і распавёў сваім калегам усім, што вось беларусы там любяць бульбу. Вось, і ўсё такое. І гэтыя, бляха, як кажуць, на белым воку проста пачалі цікавіцца, задаваць пытанні там, трошкі нават сцябацца, тыпу чацік з намі, яны, як гэта не назвалі, яны аватар паставілі бульбачку. Вось, і нешта вось такое рабілі, я памятаю, там хтосьці з галоўных цітіошнік, гэта калі што зам дырэктара па тэхнічных пытаннях. Так, я нешта забыўся, слухайце. Так, хвілінку, я забыўся, зараз адлучуся, потым вярнуся. Так, вяртаемся, вось так, не тое націснуў. Выбачаюся. Але галоўна здараецца і тут, карацей. Ладно. Вось, так што вяртаючыся да размовы. Карацей, там гэтыя людзі, яны такія даверлівыя, таму пацягнуліся
за гэткім стэрэатыпам. О, мы больш 2 гадзін бадзяліся. Віншуем. Так. Давай себе приготуем. О, 52, нормальово мы назбирали. Повинно хапить нам надолго. Давай рыбу готовим. 26 хвилин. Крыху ветра. Но мы все равно будем тут ночевать, я впевнений. Може пойти завалить того ось вовка, який там на горизонті ходить, але ж треба щось більше за півгодини. Тобто треба води поставити буде коли. Раптом на дворі дозволить, то ми, відповідно, пойдемо його там задушимо. Просто так. Просто тому, що я такий злий. Все, вітамінку С, Ф, вітанки, вітанки. Як твої справи? Холод, дзірки і риба. Ну, комусь дірка, комусь туліна. Так, нас тут вольно мусить бути, правда? Тому що гэтыя волки адрадзяцца не хутка. Ще 2 дні, як найменей. А то і всі 3-4. Вось. Так что. Нормально, короче. Так. Моя повага, дякую, дякую, дякую. Адтуліны. Гэта я жартую. Туман потиху. Давай покладем в кишеню. До речі, у нас полова стаміни. Ох! Капцы, конечно. Ось гэта на дворе. Ось гэта туман. Ад кульяны до кульяны. Знайшов ліхтарик учора. Рофлю, як він працює. А, ліхтарик маєш на увазі, який працює тільки під час ззяння. Так. Так, незвичайно, до речі, у його ГТ. Механіка і ще так світить. Цікаво. О, ля, Сонька садится. Дякую Богу, ось видать ГТ. Пришпільне вона, правда, так виглядає? Але, бляха, ми зовсім не стомлені, нам придется тут, я не ведаю, 100 книгу читать, то что робить. Что-то придется сидеть тут. 40 калорий. Обожраться. Так, давай закидывай воду. Поглядим, что у нас есть по читальных речах. Включаем. З іншого боку, мы тут коля пешки спокойно можем посидеть. Нам ничего не страшно. Так. И разбирание туши можно спалить, и рыболова можно спалить. Давай. То есть думаете поспать по 2 годинки до раницы? А, давайте поспим. Чему не?
пагадзіцца. Якась дзіч? У сэнсе. А што не так? О. Зноўку паглядзець на прыгажосць варта. На, ну красота якая, ёп, твоя мать, прыгажосць. Медвежий труп. Але вось гэтая, о. Якая прыгожая картинка, не? Так, да рэчы, дзірка ці дзюрка? Дзірка. Я про дзюрку нічого ніколі. У моей мясцовасці не казалі так. Казалі толькі дзірка. А вось, да рэчы, адтуліна, гэта я ўжо пачуў, ведаеш, у мястэчку. Калі хтосьці выкарыстоўвае, ўжо не памятаю, таму што мой дзед ніколі не казаў адтуліна. Заўсёды толькі дзірка. Прыгож. Давай. Ну, мусіць усё ж такі сёння з'явіцца наш гэты сябар, які нам чарцёж падорыць. Насамрэч, і так можна, бо слоў да халеры, гэта праўда, так? Я таксама лічу, што і гэтак можна. Але ж гэта ж усё ідзе ад мімасу, тыпу дзірка ў срацы. А тут адтуліна. Так, все, туди не подлазить. Якія краявіды, якая прыгажосць. Хто продовжить? Протягне. Протягне, каже. Мне падаецца, мы тут амаль усю дзічыну знішчылі. Ось там волк у нас застаўся адзін, мабыць, недзе яшчэ там далёка-далёка на гэтай мапе. А, мапы няма. Мы не замалёўвалі нічога. Ось, на гэтай мапе там у далейшы недзе мост. Яшчэ хтось... А, ну і вядома, вось у лесе, пад гарою, там, каля рэчкі, калі ідзеш, там мядзведзь таксама жыве яшчэ. 7 годинок. Давай закинем. Так, ну тут же дзяды сядзяць, гэта правда. Працяг ёсць, радуе накліду, ўсё, што трэба ёсць. А я, дарэчы, не ведаю гэтага. О, якія зоры. Бачыце, як месяц, дарэчы, хутка перамяшчаецца па небасхіле? Ён толькі што быў тут. Ну як, 2 гадзіны таму. І хобана, ўжо ось тут. Усё як гэта, як мае быць у гэтай гульні. Усё працуе. Дарэчы, слухайце, я ж памятаю, што мы падыходзілі туды на пірс, дзе ляжыць скрыня, стаіць скрыня. НРМ, Дом культуры. Паміж песню стаўка. А, не, я пра гэта памятаю толькі, гэта хто там чаляпаецца. І там, гэты, чаляпат. Я памятаю на гэтым, на плееры слухаў. Мне гэты момент чамусьці заўсёды забаўляў. Чаляпат. Я хацеў, ведаеце, што сказаць? Я хацеў сказаць, што калі мы камунікуем з гандляром, ён на лодцы на сваёй, на яхце там стаіць, а я не бачыў яго учора там, каб ён плаваў. Вось яно што. Вось яно як. Ляцяць вырай птушкі тужлівай чарадой. Да першай дабальтоўкі, а можа да другой.
Зараз мы тут воды напарим себе, бляха, на годы. Олдскул, вітанки, рады бачить. Як твої справи, що там у танках робиться? Варто вертатися? Вертайся, кажеш. Ти упевнений? Мне там акцію по підтримці України не зробили, то я б, мабуть, і повернувся, каб підтримати так. Ух. Колькі червоні зараз навіть некая жовта з'явилася. Колір гэта градієнти. Ад зеленого аж праз жовтий до пурпурового. Аж мрить. Аж мрить. Что тут у нас с закипанием? Давай, лягаем. Так, ходят шутки по интернете, что коли у танки шмат гулять, то можно скуфом стать. Отрастить себе пузо. Табак. Хутка будзе яшчэ даследаванне, як танкі ўплываюць на ўзровень эстрагену. Гэта я па аналогіі з півам. Так, 6 гадзінак. Ну, дарэчы, мы дасягнення яшчэ не атрымалі, што ў нас вогнішча тут 3 дні гарыць. Так, чырвона-зялёная, гэта што? А, чырвона-зялёная фей, гэта ты на танкі, мабыць, правда? Так, о, раніца. О, а хто гэта ў нас тут? Вые. Чуєш ти? Ході до мене. Ага, цікаво, цікаво. Як гэта шарик тут з'явіўся? Без пуза і скуфасті до танка не пуска. Ну так, там же ж фотку питають заўсёды перед тим, як регіструєшся. А потім ще гэта, ведаєш, кожны лагін там. Камера подрубається абсолютно випадково і робить фотоздимок, каб упевнитися, що гэта ти. Пуза йди. Куди ти йдеш, вовча? Давай до меня ближей. Па што ідзеш, гэта кніжка так. Я, дарэчы, не чытаў яе. Можа, ты, Фэй, чытаў, то параіш яе, ці як? Таму што крытыкі то, вядома, раюць пачытаць гэткую літаратурку. Не, на жаль. Вось, у мяне яшчэ ляжыць апошняя частка, ну, якую пераклалі Ведзьмара. Давай, паварочвай. Не, ну ты гаўно, ну. Голову подстав. Зараз ми його заб'ємо, потім я пойду согреюся і вже потім за рецептиком. Вельми сподіваюся на те. Ось так, тобі у потилицю. Будеш мені тут повітря псувати своїм боєм. Ось так. Складана РБ з беларускай мовай. А, блядь, я ж Фэй, вибачаюсь. Я забывся, що ти там. Що ти на радзіме.
Валадара пярсцёнка з пулю. Я ведаю, што нават, слухай, апошнім былі выпадкі, калі канфіскавалі. Гэта жудасна насамрэч. Але гэта пацвярджае тыя думкі, якія ў мяне былі на самым пачатку, праз тое, што давай ваду пастаю. З тое, што менавіта вось гэтая улада, яна не беларуская. Хто б там што не казаў. Вось як не ставіўся, тыпу гэта гаўно, але сваё, і гэтак далей. Я пра прапагандыстаў у асноўным. І тым, хто ім верыць, але не. Яшчэ, дарэчы, не доечы, учора, падаецца, нейкім шчаслівым чынам не трапілася сторыс у інсце, дзе вусаты казаў, тыпу, як ён бароніць расійскія інтарэсы на тэрыторыі Беларусі. І гэта быў 98 год. Інтэрв'ю там нейкая дзяўчына рабіла. Ну, дзяўчына ў сэнсе жанчына. Я б не сказаў, што там жа дзяўчына сидзела. Уладара. Слухай, я зараз не ўзгадаю, але дакладна гэта быў не Філіпенка. Філіпенка быў. Але не слон, той, які забаронены. Вось, а просто Саша Філіпенка кніжку. І штосьці яшчэ было, просто яны адною купаю яны ўсё, мабыць, просто пабачылі Філіпенку і канфіскавалі нахер. Там ужо і весь ён можа быць, а можа і весь, слухай, можа быць. Я тут не падкажу, я за гэтымі навінамі намагаюся не сачыць, бо гэта, гэта сум. Яно ведаеш, калі ты жывеш у эміграцыі, блядь, ябошыць, я вось па-іншаму не скажу, яно так прытупляе твой эмацыйны стан вельмі моцна, гэткія навіны. Так, яшчэ больш навальвае, гэта праўда. Так, ну что, идем проверять наш чертеж. Скрыжевали пальцы. Я спадзяюся, что у нас тут з'явіўся наш гандляр, які забере свои рэчы і аддасць мне маё. Нешта мы аб сумным, так. Не, слухай, апошнім часам я ўвогуле нейкі такі агаломшаны крыху. Слухайце, няма. Бляха, няма яхты. Ну як так? Ну гандляр, алло. Зачынена. Ведаеце, што мне зараз да галавы прыйшло? Магчыма, нам трэба з ім па рацыі паразмаўляць. Я пра гандляра. І ён прыедзе сюды, забярэ. Хаця з іншага боку, якой халеры, навошта ім? Караце, я пакуль што не разумею гэтага так дакладна. Добра. Мы сыдзем адсюль. Я вось толькі не хачу затрачаць гэтае вогнішча, якое мы тут падтрымліваем 3 дні ўжо. О, давайте ваўка гэтага завалим. Что там ляжыць такое? Нешта чорненькае ў паветра лятае на мяжы акіяну. Рыба. Узяли рыбу. Ой, божухно. Дякую за магнатырыю. Я спужаўся. Але ж яна не до конца спрацавала, і трэба было спачатку актывізаваць.
О, ваўчына пачула. Гау. Чекайте. Так, ходім греться. Так. Седж не ведаю, што гэта такое. Нешта зноў паламаў? Не паламаў, яно... Я гэта ВРВ усталяваў, што яно першы раз, калі ты яе запускаеш, яно чамусьці не спрацоўвае як належыць. Вось другі раз, калі ўключыць, яно пачне працаваць нармалёва. Яно проста не працуе. Гэта нейкія, карацей, скрипты гэтыя. Чакаю, у якой мы хаціне лагер сабе разбівалі. Не ў гэтай, мабыць. Вось у той. А, стрэмпаль лёг на хвілінку, нішто сабе. Тут не піша ніякіх памылак, нічога няма. Тут усё добра будзе, мусіць быць. Типу піша навіть, що 60 ФПС вам віддає. Ачмурець. Бляха, цментар. О, медведь нарешті знік. Як учасно я прийшов. Так, подимаємо гэта, бо ми отсюда пойдем. Давай сюди додамо палива. Ось так. Опа. З тим гэта скидаємо. Гэта сміття сюди закинем. О, тут ще у нас є. Так. Води у нас там хапається? Ні, усі не пам'ятаю. Я ж отсюль тягав воду туди, подається. Ось гэта шерх з собою возимо, остатні. Хай тут застається. Котелок отдай. Адзем, будем сядзець на гэтай басцы. Пойдем зараз по шляху. Там по лесе прогуляемся, позбираем дровы. Усё как было. Калі раптам і ў гэтую раніцу гандляра не будем, то адпаведна мы пойдзем з гэтай лакацыі. Вось, і будзем займацца дасягненнем па рамонту вопраткі. Гляджу вже який стрим. А що тут відбувається? А що ти маєш на увазі, Фей? Ти про лонгдарк? Цалком? Ці ось конкретно мета гэтых стримов, які ми гуляємо в серію. Просто досягнення здобуваємо. Тут, карацей, у виживачі є невеличка історія внутрішня, яку ми виконали. Там похована реха, вот, згубленыя гарызонты і так далей. Гэта ўсё было на стримах, рабілі на гэтай вось падвышанай складанасці. Адпаведна, у нас ёсць яшчэ шмат дасягненняў, тыпу пражыць 1000 дзён, 500 дзён, вось, адрамантаваць усю вопратку і гэтак далей. Для аднаго такога дасягнення мне патрэбны чарцёж. Не рэцэпт, а чарцёж нагавіц з скуры ваўка. Менавіта яго 1000 дзён, так.
Вось. І менавіта для гэтага я зараз закінуў рэчы ў тую скрыню, якую правяраў зранку, каб пашыць нагавіцы ваўка. Трэба яшчэ шуба з медведя, там спальнік з скуры медведя. Ну, карацей, такога даволі шмат. А што гэта у нас там калкашы лётаюць? А, там лось у нас быў, я забыўся. Мы ж лося задушылі тут. Вор чалавек. Вось. Так што проста механікі гэткія. Трэба будзе аднаго зацягнуць потым. На наш гэты, як яго завуць, на наступную лакацыю, дзе мы былі, дарэчы. Так, гатова. Тут нічога не трэба мне скідаць. Ежа ёсць. У нас усё ёсць. Што па... Бляха, 41. А што мы там напхалі ў сваёй кішэні? Што нам так цяжка? О, бачыце, 40. Гэта ўсё ўжо рамантаваць. А, рыбу цягаю з сабой, божухна. Winterborough... Не гуляў. Winterborough не гуляў. Так, зараз 10 каля 280? Не. Ну, тоже на стороне назва ёсць, 245+. Так, давай мы вось гэта збяром. Anx, Tale of Survival. Не. Так, 36. Нам хутка ўжо будзе лук патрэбны, нож патрэбны. Калеры разберем. Мы ўжо ўсё, бляха, вытрацілі ўсе свае інструменты. Паглядзі. 10 гэтых. Так, вось гэтае скінуць. А дзе мы тут іх сушылі, ці не сушылі мы нідзе? А, мы тут сушылі, акурат пад нашымі нагамі. Так, давай вось гэтае. Ці не, давай не так. Колькі мы тут жывем, мерзнем, то давай нам вось гэтае рамантавацца зараз. Не на сотку, але вось так, каб падрыхтавацца проста да пераходу, калі спатрэбіцца. Каротенькія выжывачы. Мабыць, калісьці вока і пападзе на іх, хто яго ведае. Так. Гэта адрамантавалі. Я там бачу, што ў нас няма скуры трусіны, бо ў нас сколькі? 59 усяго. 59. Ну што, пайшлі паляваць на трусаў. Лёха зараз будзе пратэставаць. Так-так. Так-так, Лёха. Вось такая яна. Жорсткі лёс трусаў гэтай гульні. Нам трэба не шмат, нам трэба, мабыць, штучкі 3. Каб пакласці, яны там сохлі себе паціху. Пайшоў, як кажа Лёха. Куда ты пойдешь? Ты же все равно повернешься. Так, ну что? За окном хвилину дождь и град одночасово. У нас учора, до речі, снег пайшов. Вчора вуголі холодно не було, там +3, нечто такое. Оце і такі собі виходний отримався.
Не пашпацараваць нармалёва. Не паглядзець нічога. Так, ну што, няма. Пакуль мядзведзя тут няма. А я вось сяжу, дарэчы, думаю, ведаеце што мы там 3 дні ўжо падтрымлівалі гэты вагонь у печцы. І ўсё ніяк не атрымаем дасягнення. Ага, ўсё ж такі гэтая плоскасць рэснулася. Але ён пайшоў у той бок. Сляды. Вось, да чаго гэта я? Да таго, што задача вучыць нібы падтрымліваць вагонь на працягу 3 дзён. 3 дні там у гэтай печцы вагонь гарыць. Это 100%. Але ж дасягнення не зарабілі, можа таму, што вагонь патрэбны менавіта ў вогнішчы. То бок гэта трэба нейкую пячору падпальваць. У пячоры. Дровы ён. Так, сёння ў Менску мароз. Ну такое. Я супраць. О, на дворе могильщика. Трусы. Ці гэта волк? Гэта волк, паскуднік гэткі. Со спины зараз падыдзем, я мяркую, што ён тут усіх трусаў, калі раптам яны былі, то ён згрыз. Ну, мусіў згрызці, прынамсі. Дарэчы, гэта воўк, это трэці, які там унізе звычайна з'яўляўся. Куды ты ідзеш ад мяне, ці ад мяне ідзе? Ціхая паляна, бляха, называецца лакацыя, шмыраць. З ваўком, ціхая. Чуеш ты, блахасты? Так, все. Треба попить. Потом ще спустимся поїмо. Так, каменчиком бей, каже вовка. Ага. Короче, наколькі я пам'ятаю, по механіках вовка не адпудзіць каменчиками нават. Як, наприклад, лося, можна кинуть у ягоны бок каменчик, а той паскача кудысьці. Волк наадварот побяжыць у бок каменчик, каб паглядзець, што ж там такое. Трэба неяк паэксперыментаваць з гэтым.
Так, а гэта наша... А, гэта дарога, якая ідзе да нашай базы. Да паліўнай станцыі, так. My fingers feel numb. Ну-ну. Менавіта так гэта павінна працаваць. Ух, які алень. Велічэзны. Так, а падалося, што нешта там расце на схіле. А што там такое бруднае? Зямля нейкая брудная. А, ну покажи, што гэта такое, я не памятаю. Я тут ложкаўся. Let's see a lot, 'cause I love horses. Заплечник. Валізы. Цікаво. Hope nobody needs this anymore. О, гэта малы самалёт. Які тут зваліўся. Што, нічога няма? Гэта спереду, правда? Ну нема, дык нема. Ну што, хадзім на баску, там падвісім. Там, памятаю, яшчэ была рыба ў мяне, мяса было. Так, ну, дачакаемся ночы, паглядзім, ці будзе ў нас, дарэчы, сувязь з гандляром. Вось, і... Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі будзе. А што ты, малая, бегчы не хочаш? Таму што ты сядзіш. Не ешь, царква, кажа. Страва от дьявола. Не постная, так? Не кошерная, но... Мы тут были уже, насколько я памятаю, правда? А, скакал прыгажун. Там гэтай лапухі. Лапухі мяне не цікавяць. Так, ну па сутнасці мы гэтую частку мапы абсалютна залуталі, у нас засталася толькі тая, дзе бадзяецца мядзведзь. Яшчэ адзін. Таму гэта ўжо потым. Так, раптам што? Хацелось, каб у нас было паўночнае зянне, мы звязаліся з гандляром. Гэта было б добра. Калі яго не будзе, то што мне тады зрабіць? Трэба падумаць. Трэба будзе пайсці, дарэчы, насмажыць ежу трэба. Маленечкі кавалачак хлоп. Вось бачыце, тут засталося літаральна толькі рыба. Вось 2 кавалачкі аленя. Нам трэба тут во, я бачу, што вось тут.
Давай сюди. А ще медвежатина Wonder есть. if I can drop any of this gear. Так, закидываем сюда. Волчиные скоры. Оленя скоро, медведь. Это лось, правда? Лосиная, ну. Волки, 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 волки. И все. Статні ще сохне. Да, як же диета? Диета. До речі, тут досягнення есть. Есть тільки їжу, якую дає гульня, не у сенсі чоловічої вось гэтай вось, а выключно там мясо, рагоз, расліны усялякі. Вось гэта. На працягу 3, не, чекай, 24 дзён, падаецца. Только здобываемую, так. Менавіта яе. Давай скинем дровы, якія мы познаходзілі. Да, ўсё кідай. Так, вопратку непатрэбную нам сюды. Кошки нам патрэбныя, гэта... Да рэчы, трусы не знайшлі ніводнага. Што даволі дзіўна. Бадзяліся, як валацогі, ніводнага труса не заўважылі. Пачынай. Так, тут усё добра. Вопратку мы адрамантуем. Халер, бляха. 35%. Я тут просто ўжо ўшчэнт. Усё сапсаваў сабе. Курпікаў няма. Каб адрамантаваць сабе спальнік. Аўсянку трэба скінуць, што я сабе з сабой цягаю. Так, усё, па сутнасці, усё. Так, болеспаталяльныя, антыбіётыкі. Больш чым дастаткова. Так, што будзем рабіць, пакуль у нас тут амаль што вечар? Там на дворе не надта добра было. Было б выдатна, калі б зараз сонніка вызірнула, мы б тады пасмажылі вось гэтае мяса, якое у нас там ляжыць. Хоць штосьці б зрабілі карысна. Так, прыйдзецца бадзяцца у пошуках дроў. Карта Таро. Карта Таро, не. Гэта не мой варыянт баўлення часу. А троса гэта не толькі футра, яшчэ 3-4, так. Не, тут, да рэчы, не 3-4, тут 1. Звычайна толькі 1 кілаграм. Такія спартыўныя тросы тут, разумееш? Не тлустыя. Бляха, гэтая завея не надта мне дапамагае. Кволы, ну, калі ўжо так. Ці кадзёрам правералі? Правералі.
Вельмі спадзяюся на гэта, бляха, паўночнае ззянне, каб яно было ўначы сёння. Бо нешта я зусім зблытаўся з гэтаю механікай, бляха, з гэтым гандляром. Чаму ён не прыймае замову сваю ж? І не пакідае мне рэцэпта гэтага. I'm not sure I can carry much more. Так. Я ж лазіў у гэтую пячэру. Здаецца, лазіў. Шыпшыну нават пазбіраў тут. У наваколлі. Гэтая сцежка, куды яна вядзе? Хоць забі, не памятаю. Здаецца, нікуды не вядзе. Яна звязвае проста гэтую мапу пасярэдзінцы. Вось туды направа мы выйдзем да той пячоры, дзе рэзнуўся медведь. Па гэтай сцежцы. Бо вось мы адсюда выходзім. Ну, калі мы пойдзем да хаты ўжо, да базы, мы сюды пойдзем па гэтай дарозе. Там на схілах нічога цікавага няма. Дзяўчына паціху мерзне. Пуста. Ніякіх цікавасцяў. О, яснае надвор'е. Добра. Гэта падказвае, што, можа быць, у нас будзе ззянне ўначы ўсё ж такі.
І мы тады паразмаўляем яшчэ з нашым гандляром. Ля. Можно и вогнище распалить. И заняться мясом. Пусты. Топ. Так, ну что, в таким выпадку давай вертаться. Та ёпта мать пустыша. Вяртаемся туды до хаты і до ночи будем смажыць мясо. Вельмі спадзяюся, што до ночи гэта на дворе у нас захаваецца. Так, тут ёсць дасягненне разбегчасці і скокнуць са скалы. Не, няма, гэта не дасягненне, гэта смерць. За маланкай паганяцца яшчэ пры гэтым, ну так. Мабыць, у расійскай версіі будзе. I can't feel my feet. Чаму б не? Бачу я такія дасягненні памерці неяк так, ці ад чагосьці. Ну, вядома, вядома. Тут ёсць дасягненне памерці ў першую ж гадзіну, як толькі з'яўляешся ў выжывачы. У нас такое таксама ёсць. Наш ж быў стрым такі няўдалы, калі мы пачыналі разоў 5, падаецца. Вось. І там адзін раз мы загінулі... Мы загінулі замерзшы, дарэчы, вось у першую гадзіну. Но мы не знайшлі, дзе схавацца ад марозу і проста не дабеглі да сховішча. І ўсё. Паціху, патроху. Так, калі будзе паўночнае ззянне, калі ў нас будзе сувязь з гандляром, і раптам ён нам не аддасць наш чарцёж. Трэба падумаць, што зрабіць у такім выпадку. Тому што зараз ужо вечар. Freezing. Слухайце, мы зноўку тут... Ну тут не было, дарэчы, на гэтым шляху, вось на гэтай шашы. Трусаў няма, трусаў трэба ісці паляваць на гэтыя вастравы. Трэба будзе пайсці на паляванне на трусаў. Колькі там іх 3-4 здабудзем. Халера. Я нават і падумаць не мог, што з гэтым гандлярам нейкія такія траблы ўзнікнуць. Я думаю, ўжо зараз будзем свае лыжы на гэтае накіроўваць у бок загадкавага возера, дзе ў нас усё гэтае акумуляванае з гэтай вопраткай і гэтак далей. І мы спакойна зараз будзем ужо рамантаваць сабе вопратку, рабіць футра, ну, маецца на ўвазе нагавіцы з футра ваўчынага. Мабыць, ведаеце, з гэтай лакацыі 3 ваўчыныя футры, якія вось мы высушылі, таксама іх забяру. На той выпадак раптам, што я забыўся недзе там
на загадкавым возеры іх высушыць. Трэба будзе закінуць сабе ў інвентар. Так, а вось тое, што вецер нейкі падымаецца, ну гэта такое сабе. Без ветру неяк можна? Читаю досягнение Йо принести леки начальнику турмы. А принести леки начальнику турмы это по сюжету. Это ты досягнение убачыў у интерв'юта. Такі режим сюжетны. Тут же ж гульня ў гульні ёсць з глыбокім сюжэтам, які распавядае пра лор гэтага свету. Ну, чаму вось так сталася, як сталася. Вось, і ёсць выжывач, дзе ён толькі узбагачае тую гісторыю, якая ў асноўны сюжэт уваходзіць, вось, але не раскрывае поўнасцю. Гра про ковід до того, як це стало мейнстримом. Ковідний час, гэта такі цікавы час виявився, правда? І вось дзіўна, што нягледзячы на усе прыклады гісторыі, які ўжо на гэты час ведалі, вось, ўсё роўна некаторыя дзяржавы каранцін не ўводзілі. Цікава. Ніхто не хацеў пагадзіцца з абмежаваннямі. Усе, я памятаю, скавыталі тады, што гэтыя абмежаванні не будуць часовымі ці нешта падобнае. Ну што мы тут? Давай з табой зараз вогнішча распалім. Я ведаю такую страну. Я ведаю не одну такую страну, Лёха. Давайте посмажем. Мяско, якое у нас там ляжыць, бясхознае, так бы мовіць. Пра ковід учора трапіў інсце на відэа сядзець. Так, чакай. Два мужики. Так, і один кажа, трэба было ў ковід паміраць. Ну так, таму што такое, бля, шаленство пачалося. Так, тут усё насмажанае, гэтыя рыбкі. Давайте рыбку возьмем посмажыць. Потым зоймемся медвежатиной тою. Ой, дзяўчына смажыць сабе тут рыбу, а пахне як. Так, давай яшчэ сюды. Ваўчыну.
Адзінае, што кепска вось вогнішча падтрымліваць у хаце, гэта праз тое, што звонку яно як гэта I wonder if I can больш drop any of гарыць. this gear. О, вялікая рыба нейкая, слухайце. Так, ці... Не, я думаю, што на загадкавае возера мы не пацягнем рыбу. Это бессэнсоўна. Таму што ў нас там ўсё ж такі возера ёсць, мы можам сабе налавіць, калі нам трэба будзе, праўда? Вітамін С той аднавіць. Сырое мясо з медведя. Давай. Сорок два 18. Оп. Тринадцать 22. Яшчэ возьмем кавалачак. Нуль 8, твою мать. $80 грамм мяса Sure, I взял. carry much more. Не покласти. Не. Так, на сходку ўжо размораць, трэба будзе спаць лягаць. Давай, килограмм. Так, ее досягнение 500 дзён хутка зробіш. Ну гэта правильно, так. Я на конт 500 дзён нават не перажываю, не пераймаюся. Вось адзінае толькі што рабіць. Таму я вырашыў рабіць гэтае дасягненне, каб ведаеш, прабавіць гэты час як мага хутчэй. Так, добра, 2 гадзінкі. Вось там, калі мы будзем ісці ад 500 до 600, до 1000 дзён будзе складаней. Трэба будзе сабе нейкія чэлленджы рабіць. Разумееш? Добра, так. Вось наш медведь. Зараз пакладзем сабе ў кішэню. And this pack is getting kind of heavy. Трэба паглядзець толькі, каб гэта было 2 кілаграма. Так, гэта 2 кілаграма. Зараз мы сюды закінем драў. Ось так. І тут 16, добре. I just need to close my eyes. І зараз ми можемо легче на гадзіну. Так. Трэба скрыжаваць пальцы свае, каб у нас все ж таки зянне было. Яго не маем пакуль што. Так, зловіў быў рыбу больш 5. Што ты маеш на ўвазе? Пяти килограмм, вядома, так. Килограмм.
Пакуль што ніякага, бляха. Табе гэтага паўночнага ззення. I wonder if I can drop any of this fear. Халера. Бачце, завіруха пачалася, завея нейкая. Это што, тені? Труса глушыць больш 25 метраў. Так, гэта мы зрабілі. Так, закидываем. А лут з 10 оленяў? Ой, уже давно мне падаецца. Вот их 10 оленяў залуталі. Вельмі давно. Потому что гэта, ну, аб'ектыўна, нават не дасягненне, гэта неабходнасць у некаторы час. Так. Туман. І ніякага ззення, шкада. Херова, што тут сказаць. Так ты ўсё выканаў. Не, я не ўсё выканаў. Там яшчэ шмат. Там ёсць такое дасягненне, як датошны картограф. Трэба замаляваць кожны кавалачак мапаў, які адзначаны пунктам цікавосткі. Бок трэба хадзіць па ўсіх лакацыях і замалёўваць яе. Вось. Вельмі складанае. Потым яшчэ ёсць дасягненне з такіх складаных. Гэта, падаецца, у 3 лакацыях зрабіць штосьці каля 30 фотаграфій, нешта такое, фотаздымкаў. Пацыфіст яшчэ ёсць, да. Пацыфіст. Куды гэты? То бок, ну, такіх рэчаў хапае. Дарэчы, пацыфісты я выконваў, колькі я памятаю. Свежае. Прыгатаваныя. Гэта ўсё прыгатаванае. Халера, ну дай ззянне, ну калі ласачка, ну гульня. Ну мне трэба паразмаўляць з ім. З гэтым чалікам трэба ж паразмаўляць, каб ён нам аддаў чарцёж. Мабыць, слухайце, нават калі не атрымаецца зараз, мабыць, варта будзе сысці з лакацыі проста дзеля таго, каб зрабіць дасягненне па рамонту адзежы. Вопраткі гэтыя.
Збегаем у загадкавае возера, адрамантуемся і потым раптам што сюды павернемся за чарцяжом. Вось. Бо ўжо няма ніякіх сіл цярпець гэтым. Проста чаканне, проста выжыванне, проста вось так вось баўленне нейкага часу. Гадзінка. Так. Ось так усю ноч мясо смажили. Холера. 57, 58, добра. Даецца пакуль што хопіць. Гэтыя вось тры кавалкі хай застаюцца ўжо. Як-небудзь. Тут і так да халеры мяса. Ну што, мы за мне паразмаўлялі. Пойдзем праверым. Раптам ён там стаіць. Калі не стаіць, то збіраем рэчы і ідзем адсюль. Паляндвічка. Не, там нешта іншае. Холодно, просто жудость. Так. У нас там два труса было, я памятаю. Ось на тым маленечкім востраве. Зараз мы пройдзем паўз гэтага ваўка, трэба пазбіраць пер'е. Ну, на дворе такое себе. Холодно. Cold is making my head feel thick. Так, вядома, што ўсё згасла. Wait. I'm so cold. I'm warming up a bit. Так, ну что? Где ты там, яхтсмен? М? Ці ты ёсць, ці тебе няма? Яго няма. Так. Так.
Давай согреемся. Каб не губляць шмат хп. Ось. Потым пойдзем болем трусам. Набяры 122. Зараз Ральф табе дапаможа. Чаму Ральф? Ён жа ж не гуляецца ў гэтую гульню, ён жа ж не ведае нічога. Так, можна паспаць гадзінку. ВРВ, вітаначкі, вітаначкі. Забег сказать добрый день. И тебе добрый день. Добре. Давай каменчики. Нам треба уже обновить лук, нам треба обновить стрелы. Нам треба, да, халера чого зробить. Ось тут плавая на яхте. Когда что не зрослося нешта. Ось это я проебался. Раптом, што калі мы кінулі сюды, у нас у першую ноч не было паўночнага ззяння, ці не было. 2 дні запар было паўночнае ззянне у нас. А я сядзеў, вагонь падтрымліваў, бо думаў, што гэта нам дапаможа атрымаць дасягненне. А дзе трус? Так, я бачу двое каменчиков, а трус один тут, так? Мяу! Так, трус один и... Не памятаю, ці ёсць там хто. З гэтых бляха струсіных. Пойдем. Вертаемся на баску нашу, лушчым труса и идем в загадковое озеро. Ці яшчэ нож патрымаемся тут. Можа пашанцуе, да будзе гэтым паўночнае ззянне, ці можа не. Чы за ўсё не. На дзень не за ўсё, гэта просто ўначы дзе-небудзь прачнуцца ў загадкавым возеры, узяўшы з сабою мядзвежую скуру, якая у нас, дарэчы, ёсць на загадкавым возеры, прынесшы яе сюды, адабраўшы ваўчыныя нагавіцы, чарцёж, пашыўшы сабе спальнік, адпаведна, з мядзвежай скуры і нагавіцы. І легчы спаць вось такім чынам, каб здабыць сабе гэтае дасягненне. Трошку перагуляем гэтыя планы і зробім менавіта так. Вось гэта ўсё жонкай скажаш, калі ў ЦУМ пойдзеш. Жонка і ЦУМ, ну. Ведаеш, колькі тут гэтых ЦУМаў у Беластоку толькі? З вопраткай, якая каштуе, бляха, танней за нейкі гэты садавіну трапічную. А что ты скуволишь, уж увезет тетка? Успокойся. Так, давай малога. Насколько? Середина дня, выдатно. Мы аккуратно поспеем дойти до гэтага, до загадкового озера. Угу.
Якія рукі шыкоўныя. Так, а скура? А скура трусиная, вон. Так, что по воде? Воду трэба ўзяць. Раз, два. Приготованная. Одно Wonder if I и can drop any of другое. this gear. Гэта хай сохне. Адсюль нам што трэба ўзяць, дарэчы? Па сутнасці нічога, праўда ж? Так, літаральна хвілінку пачакайце, мне трэба адысці. Так, на месцы. Поп'ем краху. Так, ВРВ, чаму нас со старым не стрыміце? Не, у чацвер гэта будзем стрыміць. Species Unknown, там хлопцы ўжо пацвердзілі ўсё. Вось так. Гэтага можна будзе сюды пакласці. Але бляха, толькі што ось кепска, гэта ветер. Бачыце, мінус 17. Не, мы это, вядома, дабяжым, куды нам трэба, паўсюль. Вось, адзінае, што... Падмерзнем крыху, падмерзнем. Так. Давай сюды. Трэба будзе кубак сабе паставіць гарбаты. У мяне там, дарэчы, ёсць, нема там у кішэні пра спецназ. Species гэта там пра то, як мы лёталі па караблі касмічным і па швар лавілі. Забівалі, лавілі і ўсё такое. А спецназ гэта Ready or Not. Гэта будзе пра на наступным тыдні буду збіраць хлопцаў. Спадзяюся, што яны погодзяцца. Так, ведаеце, трэба пачакаць. Вось тут. Так, что мы можем разлупить? Дарэчы, 25 пер'яў трэба скінуць сюды. Потым вантробы. Раз, два, три, 4. Сохлыя, ага. Вось так, шыкоўна. Яшчэ ведаеце, што 9 тканіны. 9 тканіны. Ці варта яе цягнуць з сабою? Выбачаюся. А то разышліся, бляха, малыя. Не, 9 тканіны я з сабой пацягнуў, потому што зараз будзем рамантавацца там. Усё гэта мне трэба. Так, ну што, як там моя гарбатка? Потягнули. Бляшанку поднесли. Давай прызыкнем. Можа атрымаецца. Можа ўсё спладзецца, яно не згасіцца. Вяртаемся да нашага загадкавага возера.
Все ж таки мне трэба змяніць нож, які ўжо ледзь-ледзь дыхае. Вось, і адпаведна лук зрабіць. Можна, дарэчы, было яго і тут рабіць, але ўжо халера па ім. О, і вецер сціх, аж мурыць. Так. Зараз чакайце, прыгадаю, дзе мы там будзем праходзіць. Мы будзем праходзіць праз месца, дзе збіраем кару. Так, то бок там няма рацыі. Нам трэба дайсці адразу да... як яго, божах, на турбазы. Ой, я не памятаю, радыёстанцыя... радыёстанцыя маецца на ГЭС раптам што. На ГЭС ёсць, але трэба каля яе спаць. Раптам будзе там нейкая паўночная зяніка паразмаўляць з гандляром. Бляха, ну надвор'е класнае. Слухайце, мне нават гэтая лакацыя мне не менш за загадкавае возера падабаецца, як другая база агулам на гэтай мапе. Ну, гэтага свету. Наколькі я памятаю, там 10 наканечнікаў, то бок 10 стрэл трэба будзе зрабіць. Лук, 10 стрэл. Что такое? Калі у нас такі расход, слухайце, даволі неблагі. Па стрэлах у нас там бярозкі не хопіць надоўга. Трэба будзе пыласосіць ужо хутка мапы. Ісці на пачатку ў далёкія, тыпу попельнага каньёна. Ці ціхую раку. Абыходзіць усю у пошуках гэтых вось бярозак і ўсяго астатняга. І ўсё гэта пераносіць бліжэй да баз сваіх. Так, трэба яшчэ будзе пачытаць вельмі уважліва умовы атрымання картографа дасягнення, таму што, мабыць, памяць мяне падманвае, але я памятаю, што трэба было замалёўваць не ўсе мапы, а толькі асноўныя, якія ўваходзяць у асноўную гульню без дадатковых. Дадатковая маецца на ўвазе гэта аэрадром, забруджаная зона, вось, і абсерваторыя, там, дзе мы паміралі, бляха, уже колькі разоў. Вось, а непасрэдна ў забруджанай зоне нас чакае там таксама яшчэ дасягненне даволі складанае. Нам трэба 25 дзён будзе пражыць у шахце пад зямлёю. То бок трэба будзе туды нейкі прыпас паліва. Ежа абавязкова з вадою. Ну, ваду мы там на месцы напарым. А вось ежы трэба будзе спусціць на 25 дзён. Гэта шмат мяса. Гэта трэба будзе прыблізна 2-3 куфары мяса цягнуць.
Так, набыў учора гэты спецназ, яшчэ не спрабаваў. Ну, ён жа ж па сетцы, правда? Сеткавы спецназ, там трэба да некага далучацца. Так, о. Снег пачынаецца. Як хуценька зацягнула, бляха. Оленяшка! Ты як тут? Что тут? Перед нами все бежит и бежит. Так, ветер поднимается. Не поспеем мы сховаться. Зараз мы, вядома, пераскочым у іншую лакацыю, але ж там можа быць як горш, так і трошку лепш з надвор'ем, але хутка яно сапсуецца да гэткага ж стану. Нам галоўнае спаходні гэтай прайсці праз ваўка, які тут жыве.
Так, давай, девчина. Поспеем довести до конца моста, ж правда? Как походим не за Димоном. И новую запалить поспели. Так. Хоч би вугільчика, якого нам поклали тут по дорозі. Було б неблаго. О, бляха, печора яка чорна. Чугуночный туннель. Цікаво, бляха, що це базальтник, що? По задумці автора. Так, выходим. Что с ветром? Так, ну повинны перекрываться вот такой ветер. Так, это у нас пячора тут, так, ось трусы бегают, ага. Галинка одна, другая. Может, шакары? Не? Не даси. Ну что ж, як-нибудь переживем. Так, чекай. Мы отсюда не туди пішов. Так, сюди треба було. Так, ваўка не было, добра. Гэта прыемненька. Зараз мы яшчэ тут пазбіраем кару, я спадзяюся, што на дворе дазволяць. Што гэта ты пазяхаеш? Бо траціна ўжо. Зразумела? Чакай, дзе авол праход вось тут. Штосьці я пайшоў уперад. Так. Тут по крайчику. Сюди. Так, выдатна. Ну, мы ў бяспецы, гэта дакладна. Нягледзячы на тое, што вецер дзьмуе нам цёпла нават. То бок на гэтай лакацыі нам неверагодна добра. Раз нават калі згасіцца нам шпаходня, все роўна. Все равно тут тепло будет, потому что есть печора.
Вось пазаймаемся карой, гэтак далей, гэтак далей. І тут твар. Треба будзе вогнішча распаліць, падаставаць адтуль добрых паходняў. Як тут справа? Ось так. Так, наверх, ці пайсці, ці не пайсці. Там же ж не так уже шмат будзе кары раптам, што пойдем сюды спачатку. Няма. Так, ну гэтую ежу мы чапаць не будзем. Яна тут не дзеля таго, каб мы яе зараз елі. А вось воду трэба было паднавіць, слухайце. Come on, little fire. Вось так. Давайте поставим по пол-литра. Так, пакуль што пераробім тое, што ў нас ляжыць у кішэні. Ты 18% таксама, ён нам не патрэбны. Две гадзінкі, давай яшчэ ваду. Давай яшчэ раз. Ось так. Так. Ці ставім гарбатку. Давай. Давай поставим гарбату. Тим часом собі подостаємо говно. Добре. Так, ну давай гэты. Оп, выдатно. 5 хвилинок. Выпілім. Аккурат, боже, 10 хвилинок, як гэта было шикоўна зараз. Так, попили. Есть не ели, потому что нас чакае ежа каля сваёй базы, турбазы, як ладно казаць. Так, тут, короче, что знойдзем, то заберем. А так, агулам... Слухайте, пакуль што сцішэла. Добра. Гэта добра, што сцішэла.
Зараз мы туды павернем направо, ще подберем там кору, что нападало, я спадзяюся. Ось, і пойдем себе спокойно на турбазу. Так, ну тим часом тут нічого нема. А не, ось щось лежить. Да. Трошечки кривдно, ну але як ёсть уже. Що поробиш? Небагато щось у гэты раз з корою. Там у нас, напэўна, ўжо ўсе гэтыя ваўкі аднавіліся. Та і павінны былі, дарэчы, некаторыя мядзведзі з'явіцца. Якіх мы забівалі. Давай перахопім. Так, добра. У загадкавым возеры. Зараз крыху ўлева там таксама падберам кару. Калі яна была, да і пойдзем сабе на базу. Так, там кашы, што лётаюць, там труп, да. Заўжраўся, труса не б'е. Не, ну а на што ён нам? Нам жа ж зараз трус, ён выключна патрэбны дзеля скуры. На загадкавым возеры у нас скоры трусіны хапае, наколькі я памятаю. Нам не варта біць яго. Тым больш ты ж бачыў. У гэтым бляха на шашы, дзе мы былі зараз, я труса злавіў, але зняў з яго толькі скуру і гэтую алера бляха вантробы. Так што гэта не зажраўся, гэта неабходнасць. Няма ні патрэба, то і не трэба чапаць. Хай жыве. О, ты будзеш глядзець на яго і радавацца, не? Цешыцца, як ён скача па снезе. Так, бачу адну. Один кавалачак. О, другі, дзякуй. Ужо добра. 2 гэта добра на гэтым месцы. 3 гэта выдатна. Тут больше не трэба. Зажраўся толькі шкуру бярэ. Як табе дагадзіць, а? Што ты за чалавек? Чуеце гэта мяу-мяу? Вось недзе там. Бліжэй да нас мы зараз павінны выйсці каля лакаматыву жоўтага. І ўжо пума адрадзілася каля яго. Вось там, краці, вось. У гэты праход і яна там будзе. Што табе трэба, воўча? Давай хутчэй, бо... Хай бяжыць, не хачу яго паляваць. Да ёбшчык, не кажы, слухай. Гапата мясцовая.
Так. Это у нас вогнище. Ох, боже, ну эту бляху котку там разрывае нешта. Гэта так, воўк, давай еш, мяне ўжо заняты чалавек. Не. Не глядзячы на сваю занятасць, мы ўсё роўна да першых гадзіны дня сёння можам стрэміць спакойна, пакуль што спакойна. Калі што і вылезе, то ўжо пад вечар. Вось, усё астатняе можна дарабіць в спакойным тэмпе. Яго хер заб'еш. Яна само памірае, ты ж памятаеш, як мы выжылі на тоненькага з 3 шпрыцамі. Толькі нейкае шчасце нас там уратавала. Нейкім чынам. Но надвор'е такое нібы плюс-мінус ззянне павінна быць. Слухайце. Калі будзе ззянне, то няблага, трэба будзе паразмаўляць з гэтым нашым гандляром, сябрам. Ну, такі сабе сябра, вядома, але ж нейкая прыязнасць павінна быць паміж намі ўсталяваная, таму што ёсць дасягненні наконт выконвання ўсіх замоў гандляра, таму што яго гэты спіс, ён абмежаваны. Спіс задач маецца на ўвазе. Нейкае, слухайце, такое жоўтае, гэтае святло ідзе ад нашага паходніка. Я гэта раней не заўважаў. Уначы-то яно зразумела, чаму, а вось увечары, каб вось так было. Цікава. Красавчык. Тады выжыў. Тады пашанцавала, бляха. Страшна пашанцавала. Трэба было пайсці, слухаю, у гэту латэрыю паспрабаваць пагуляць у той дзень. Так, ну вось тут не павінна быць яшчэ даволі доўга. Там няма чаго азірацца. Так, ну што, мы будзем лягаць, як заўсёды прачынацца, мабыць, у гэтую ноч мы будзем прачынацца двойчы, таму што буду лягаць па 4-5 гадзін. Давай зараз пойдзем паглядзім, што ў нас тут маецца. Ну, мяса ё, і сырое ё, і смажанае ё. Медвежий. Мы лося нават не смажылі. Вось тут мы зажраўшыся ўжо былі. Павінен быў быць кліпчык, ну, як ёсць. Без кліпчыка таксама нармалёва, як мы там выжылі. Пайшлі паглядзім, як там з вадой у нас справы. Трошки ё. Давай мы распалімся. Поставим по 4 літрыкі сабе, каб не пераймацца. Come on, little fire. Так, сюди. Ось так. Кинем сюди чугайник наш. І ось так само. Так, 1.39, все. Добре, так. Давай гэтае сюди скидаем. Гэтае сюди. Сколько у меня тут воды? Так, взяли, пошли вниз. Уже зранку будем ремонтоваться, каб здобыть себе досягнение. Все. Скуры гэтые, что на земле позбираем. Давай так. Спочатку ось гэтые переробим все. 20 хвилин. Вот темберозу.
6 штук. Так, шипшина яшчэ ё. Давай сюды яго. Так, усё. Так, гульня, давай. Паўночнае ззянне. Будь ласкава. Давай, 5 гадзінак. О! Прачынайся! Прачынайся! Ну? The voice on the radio is back. Йоу! Усё, далі ведомасць. Заўтра я як? Ой, слухай, мне трэба яшчэ атрымаць паведамленне ад заказчыка на сённяшнюю інфармацыю. Вось, але заўтра усё можа змяніцца, пакуль планую. Так, гэтай зімой мы чакаем іх вяртання, але вынік пакуль не зразумелы. Спадзяюся, я змагу правесці дадатковае назіранне наступнае вясною. Магчыма, адным з фактараў, які ўплываюць на сітуацыю, з'яўляецца нарыхтоўка лесу. Гэта хто? Как вызначаны карыстальнік, журнал, загрузка, трейдок. Карацей, не зразумела. Я гэтае паведамленне не зразумеў абсалютна. Усё, значит, нагавіцы нашыя будуць там гатовы, а я сышоў з той лакацыі без скуры ваўчыны. Вось так вось. Так, давай. Лягаем спать. Давай на 7. Усё, чал там забираем. Добра, мы гэта ўсё падымаем, бо нам усё гэта трэба будзе. Факелы под тым, гэта ўсё под тым. Давай сюды наверх. Хаця зараз будзем мы сабе вопратку. І гэта ў кішэньку. I'm not sure I can carry much more. Так. І вось так. Гэта сюды. Стоп. Вось. Оу, ужо не ўлазіць. Ты што, ты паглядзі, ага. Так, трэба сюды скрыню нейкую прынесці. Якую скрыню? Як яе прынесці? Чуеш ты? Тут ніяк. Вось так. О! Добра, падыходзіць, пасуе. Так, давай скидай сюды. 9 у нас ёсць тканін. Усё. Папілі ваду, пайшлі разбірацца з вопраткой. Так, зараз будзем рабіць дасягнення, шмат рамонту будзе, але мы будзем з дзеўчыны хадзіць голыя. Зараз усё патлумачу, у нас усё гэта высохла, добра. І гэтае таксама, лось, высох. Усё, скура у нас ёсць, халера бляха. Так, у ніжняй палічцы шуфлядзе нічога няма. У верхняй чакай. А куды я This pack is getting kinda паклаў? heavy. Куды я паклаў другі нож? Курва мать. Куды я нож паклаў? Тут наборы для шытва. О, дарэчы, у нас жа ж да халеры вось гэтых. Гэта аддай. Угу. Так, это скидаем, пакуль што скидаем. Так, оля-ля, не тое слово. Чакай, тут у нас няма. Это я заберу. Так, і тут пусто. Куды я падзеў нож? Я памятаю, што я рабіў яго на багне. Я памятаю, я рабіў яго на багне.
Курва, што адбываецца? Так. Чакай. Гэта кепска. Гэта нейкая СДВГ, што я зараз тут ножом гэтым займаюся. Але дзе ж ён падзеўся? Вось ён. Блядь, сука. Не, ну вось дзе галава ў чалавека? Вось хто мне патлумачыць? Вось я. Чаму яго туды запёр? Тут жа ж інструменты ляжаць. Прыдурачна. Так, усё гэта мы складаем. Я што, сюды не магу попасть? Ебали. Так, дай мне скуру ваўчыну. Не. Медвежую. Так, медвежа ёсць. Ёсць медвежа. Так, трусиную давай. Так, вантробы 4, давай яшчэ 4. Ваўчыную. Ваўчыную мне не патрэбна, бо мне зараз ваўчынага нічога няма. Дарэчы, не трэба было сюды цягнуць, і добра, што нічога не цягну. Так, 2 медвежы, лася не. Пуму таксама не пакуль што. Так, глядзіце, што мы будзем рабіць. Мы будзем стаяць тут і рамантаваць да 100% і скідаць яе. Вось так, проста пад сябе кідаць. Да тае пары, пакуль у нас не будзе адрамантавана ўся вопратка на 100%. Пачнем давай вось з гэтага. Так, у нас жа ж гэтая на 98. Ось так. 100% кидаем. Это то же самое. Так, 100%. Кидаем. То же самое тычыцца гэтага. Это тканіну пакуль што мы выкарыстоўваем. Ёсць 100%. Кидаем. Так, гэтае. Кидаю, таму што пакуль яна носіць гэтае адзенне, яно псуецца. А носіць гэта маецца на ўвазе, што яна проста апранутая. Так, боты 71%. Давай, пачынаем з боты. Лёха, Twitch, Максим, Golden Blue. Гэта, я так разумею... О, 100%, добра. Скідаем. Пальчаткі. Гэта, я так разумею, нейкі гэты кліпчык. Так, вот там кліпчык ёсць. 93, давай яшчэ раз. Што будзе паесці. Скідаем. Так, 80%, ремонт. Будзе папіць, паесці яшчэ выйсці. О, 100%. Возьмем зараз 2 кавалачкі. Босая, дарэчы. Так. Вось тут стаім. Ой-ой-ой, штосьці я нарабіў не тое. Трэба піць было спачатку, а потым уже мяса есці. Так, ну гэта потым. Далей. Гэтае. Ремонт. Так, як ты траўку паліш. Я не памятаю такого. Так, не докажешь. Давай балаклаву. Поглядеть? Поглядеть, кажешь? Так, ну давай поглядим. Затягнуся. Я пам'ятаю і робив його на багні. Курва, що відбувається? Так. Дякую. Дякую. Незвичайний момент. Незвичайний. Так, але щось заспокоїть свої нерви треба було. Так що заспокоїлися. О, 1,5 години каптур будемо ремонтувати. Так, 1,5 години у нас є.
Давай. Вау, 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 вау. Не. Ты не то и робишь, девчина. Так, ремонт. Тыля. Ах ты поскуть. Откуль у Not sure I тебе can carry much more. недохоп вітаміна С зараз? Я ж тільки що гарбату пив. Каб тебе ліха. Так, чакай. Не, нам ўсё роўно пасля гэтага мы пойдзем зноўку на узбярэжнае шашу, і мы там паемо той рыбы. А рыба ё? Мне подказывал, нет, не было рыбы. Не было. Ну добре. Нічога, ми зараз раптом што ми собі гарбатою усё выправім. Пакуль мы тут будем колупацца з гэтай вопраткою. Так, давай далей. Тут нам трэба будзе пух. А пух у нас ось ён. Так, што у нас, дарэчы, па тканіне? Дзве ёсць. Давай спрабаваць. Дзе не ремонт? Тот соткаў, так, кідаем. Дзе не ремонт? Так, ну я сёння не паспею, тому што ў мяне яшчэ кідаю. Вось гэтае, бачыце, два футры, якія, ну... Стоп, скуру оленя трэба ўзяць. Так, добра. Дзве павінна хапіць, я спадзяюся. Якая яна стромная, ну. Што паробіш? О, сотачка. Добра. Ну давай, толькі я тебе малю, дарабі. 1:10. Давай. Ёсць, шыкоўна. Так, шыкоўна, засталося толькі вось два медвежых футры. Так, давай з'емо медвежатину. Выпьем воды. Стоп. А можем не воды, слухайте, у нас же ж есть... Так, у нас же ж есть гарбата. Давай, мы звычайно гарбаты бахнем зараз кубачок. Все равно нам трэба будзе сядзець у ложку, бо у нас цягавітасць яшчэ да халеры. Давай вось так, 3 гадзіны пачакаем. Бачыце? Трэба час праматаць неяк. Што можна яшчэ у нас тут выпіць? Можна гэтую гарбатку выпіць, як ты? Вітаміна С пакуль не трэба. Давай вадзіцы. Так, добра, насычаная вадою. Серадзіна ночы. Ну, на 7. Там паглядзім, колькі яшчэ да раніцы застанецца, каб працягнуць ремонт. Так, амаль што. Так, ёсць ложак, бавім час. Гадзінка. І тут мусім ужо мець магчымасць. Так, выглядае так, нібы павінныя мы мець магчымасць рамантавацца. 1,5 гадзіны ремонт. 6%, правда, там усяго ў наборы. Ёсць. Добра. Адзем. Зараз возьмем воды, пап'ем. І апошнюю шубу сваю дарамантуем.
Ёсць. Ну давайте, як кажуць, гэта з Богом. Так, ремонт, што бракуе? Вантробы. 2 вантробы. 2, кажу. Ремонт. Поехали. Можна наступне. Бо тут 20 мне не хопить. 100. Так. Ну давай, родненькая моя. Давай. Зараз будем апранаться с тобой. Так, толькі не гэтая, калі ласачка, вось гэтая. І тут так само вось гэтая. Так, у мяне ўсё на 100%, гей. Чакай. Так. 99. 90. Сука. Блядина. Так, кидай. И оно просто лежало побач, разумеете? 99. Сука. Блядь. Нават так не атрымліваецца. Што ты будзеш рабіць, га? Отдавай всю тканину. Один знову. Ой, лядство якое. Так. Ремонт. Давай. У яе на... Так, на паху голова медведя. Чакай, там... А, ну так, яна ж так апранае гэтую шубу, што там голова медведя. Так, я не тое скінуў. Так, заради гэтага 1%. Такую херню трэба рабіць, ну. Wonder if I can drop any of this gear. Ёсць! Ха-ха, чулі гэтае? Тырдум? Вось, ёсць. Ёсць дасягненне. Божах, ну яка лухта. Так, трэба было наадварот. Спачатку футра усялякае рамантаваць, а ўжо потым перапранацца у вопратку. Рамантаваць з тканіны, тое, што зроблена. Усё. Так. Якое шчасце. Сюды. Так, гэта мы скідаем сюды. Лук і стрэлы, слухайце. Лук і стрэлы. Трэба падумаць. Мы іх будзем тут рабіць, ці панесемся кудысьці ў іншае месца. Як там надвор'е? Можам ісці? Ага. Ужо хадзі. Так, ну галоўна, каб клаўстрафобія яшчэ не пачалася, ведаеце, мы тут неяк захраслі. Падзем наверх, трэба будзе зрабіць сабе... А што першае, лук? Мабыць, лук. Гэта не брытасць гэтка. Фу. Дзяўчына, яка нарадзілася на востраве вялікага мядзведзя. Так, вырабляць. Спачатку вось клён. І нам трэба вырабляць леску, лук. У нас рукамі альбо ножом. Ну, вядома, што мы будзем працаваць ножом. Як там мы пачуваемся? Мы пачуваемся добра, таму давай вось так, па 2 гадзінкі.
Ага, там сцішэла ўсё, але ў ноч... Ці варта мне ісці ў ноч? Мабыць, не. Такая нейкая гэтая шклянка вады. Так. Як там, дарэчы, у нас можа вады напарым. Пакуль мы будзем тут працаваць над гэтым усім. Соніка ё? Соніка няма. Так, Соніка няма. Можна было, дарэчы, і пабегчы. Пабегчы на тую лакацыю, вяртаючыся. Увечар, правда, вечар. Не, мы не дабеглі б да ночы, вядома, але... Так, а чым розніца хвілінку альбо дзве? Так, што ты маеш на ўвазе? Гадзіну ці дзве вытрачаць на гэтае? На тое, што я рабіў лук? Ты пра гэтае? Таму што агульная... Ну, калі раптам так, то глядзі, агульная колькасць працы было 5 гадзін, а мы рабілі па 2, па 1. Я глядзеў на свае гэтыя жыццёвыя скалі, каб яны ў чырвонае не пайшлі, таму што, бачыш, яно вытрачаецца. Пакуль мы над гэтым працуем. Так, добра, у нас ёсць лук. У нас ёсць свежы лук. Вантробы трэба, слухай, скуру скінуць. Так, вантробы, скура лася не падыходзіць. Все гэта мы скінулі. Тканіну давай таксама. Гэта ўсё. Засталася толькі ласіная скура. Дазволіце? Не дазволіце. Цікава, чаму? Што я тады толькі так вось і захоўваць? Просто скінуўшы вось тут. Ці яна не псуецца, калі яна так ляжыць? Гэта мяне хвалюе крыху. Так. Давай зараз яшчэ зробім... Чакай, па стрэлах. Давай паглядзім. Стрэлы. Адна зламаная амаль што. 8 яшчэ цэлых. Так. Колькі наканечнікаў у мяне? Дзе яны? 10. 11, 12 мне трэба. Значыцца... 12 гэта 4 бярозы. О. Я сюды, падаецца, бярозку сама. Ага. 12 гэта 4 бярозкі. Так. Калі я гуляў бы ў гэту гульню, яна памерла... Аптыміст. Лачына. Так. Хадзем. Мабыць, увечары ўжо не распаліць будзе вогнішча. Правда. Дрэўка маецца. Так. Нічого такога. Так, гэта ўсё сырое, цвілое. Пумы мы тут натрусілі гэтых пум. Так, аленіна. Аленіна можа зімой. Понятно. Каб былі сыры. Знову брутальны. О, чакай. Не, пакуль што... А, вось, зараз уже ёсць гук. Зараз все павінна быць добра, так? Сатана. Так. Ну, ўжо вечар, бляха. Нічога, што каб сапсавалася ў кішэнях няма. Так. Трасца, столькі пытанняў. Так хочацца паразмаўляць з Сатаневічам нейкім.
як мы там? Давай ось так. Ну добре, давай гарбату. Як з тобою. Вітамін С гэты паскудны. Давай яшчэ 2 гадзінкі пасядзім, потым уже будзем лягаць. Я не тое зрабіў. Трэба было пасядзець, а не лягаць спаць. Так, па сутнасці мы можам ісці. Моя думка такая. Што мы можам ісці спакойна сабе ў тую лакацыю, бо мы дрэўцы сабе зрабілі. Нам нічога не перашкаджае. Вось мы там, калі што, на месцы ўжо зробім сабе гэтыя стрэлы, пакуль будзем займацца скурамі ваўчынымі. І не забыцца толькі яшчэ медвежьи скуры ўзяць. Каб пашыць. Вось што. Менавіта. Я зараз узгадаў, там жа ж трэба спаць не проста ў нагавіцах ваўчыных. Там трэба спаць у медвежым спальніку. Так, давай, правераем. Прыпасы, якія мы пацягнем туды. Скуру трэба, дарэчы, скінуць будзе ў шуфляду. О, добра, мы гэта даб'ем. 12 ёсць. Так, гэта сабраць, каб не перашкаджала. Так, ножовка хай застаецца, якая ёсць, пакуль яна нам не патрэбная. Запраўляйся. І зноўку нолік. Зато 10 граммаў важыць. 100 граммаў важыць, так. Скідай. Так. Па ежы у нас нічога няма. Гэта цягнем на сябе, вядома. 23. Ну, трэба, карацей, гэтую гарбату піць. Трэба піць. Ось так зробім. Кідаю ўсё. Чакай. Так, выспаныя, дарэчы, што па надвор'і. Зараз паглядзім. Так, нейкі снег, добра. Так, а чаму б не пабалбатаць за кубачкам гарбаты з ім? Так. Мне не вельмі усміхаецца такая перспектыва. Так, 8 аж, 8. І вось гэта я зараз возьму, каб зрабіць, дарэчы, скуру. Будьце ласкавы прыняць скуру. У падарунак нам трэба зрабіць... Стоп. Гэта не тое. Гэта інструменты не тое. Вопратка. Дзе наш... Валера? А дзе? Варштат патрэбны, каб зрабіць сабе спальнік са скуры медведзя. Серьезно? Так, во. Так, 5 тканіны, 6 вантроп. 17 з паловай гадзін рабіць. А, чмурена. Ого. Так, тканіна. Я памятаю, што тканіну я сюды скідаў. І вантроба там казала. Так, футра не. Вось гэтая, так. 2 трэба. 2. Ён будзе важыць 5 кілаграмаў. Гэта у нас важыць 500 грам, гэта важыць яшчэ 600 грам. Скура, гэта колькі важыць у нас скура па кілаграму, то бок у такім выглядзе яно будзе лягчэйшае, то хадзем у такім выпадку на тую лакацыю.
Так. Мы ідзем на туды. І там ужо пачнем займацца гэтым футрам. Ляха-муха тут. Надвор'е гаўно. Так, ходим. Что, не пустишь? Бля, серьезно? Ну что, придется затрыматься, так? В таким выпадку, ну, добре, раптом что-то за палку використаємо, каб собі посмажить усе. Ежа еще есть. Халера, добре, яшчэ один дзень тут пратрымаемся. Пойдзем тады рабіць сабе гэты спальнік з медвежьего футра. Так, давай. Дарэчы, ножом. Собака. Это все яна робіць ножом, да. Навошта кудысьці хадзіць? Абжывайся тут. Вядома, што я тут абжываюся, і ўсё астатняе неабходнае для жыцця тут у мяне маецца. Вось, адзінае, што ісці трэба туды, бо там ёсць як яго, чарцёж, нагавіц ваўчыны. Толькі дзеля гэтага. Добра, што не пайшоў. Я думаў сабе зараз, што пайсці трэба, мабыць, і там дарабіць, але ж не, зноўку вецер падняўся. Так, усё, засталося 5 гадзін. У нас будзе... Дзе тут? Варштат, вось тут вода. Ходим. Як мы пачуваемся? Халера, бляха, трэба арбату гэту піць. Каб выжыць. Давай так. 7. Шмат ночи. А мы уже выспались. Добрая огурчка. У сенсі. Think about his food. Поп'ем, выйдем зараз кавалак мяса з'ємо. Ще 5 гадзінок попрацуем над гэтым спальником. А, як п'є. Так, давай вырабатывать. Ну что, 3 годинки. Вось так, засталося 2 годинки, так. Валера, мы всю воду выпили. Все наши припасы знищили, какие тут были. И ежу поели усю с мясом. Мясо мається на увазі. И воду всю попили. Усё. Спальник
Со скуры медведя у нас маецца. Так, 2 літрыкі з сабой маецца. Трэба выпраўляцца. Паколькі мы цягнем з сабой спальнік медвежы, то гэты просто пакладзем тут. Бо у нас вось гэты зараз 12 градусаў дае. А гэты даваў колькі? Дарэчы, не заўважыў скура труса тут. Цікава. А дзе, дарэчы, вось ён гэты, ідай. Колькі гэты? 5 і 6 дае. Вось такая розніца. Толькі што важыць значна менш за гэта. Так, ну што на дворе? Пусціш мяне назад, по шашу. Ага. Смакчы. Як мы тут пачуваемся? -1. То бок, калі я сабе пакладу спальнік гэты сюды, буду спаць, то я нават не змерзну. Ой, так, другі дзень запар завіруха. Такое сабе, такое. Нас, дарэчы, шаша лепш сустрэла у параўнанні з гэтай вось лакацыяй. Ну што? Дзякуй, бяжым. Так, ну, да першай гадзіны я мушу паспець. Халера, бляха, мы у адрамантаваным адзенні зараз не губляем нават цяпла, ашмараць. Пры гэтым колькі ў нас? -29. І -10 яшчэ дадае уплыў ветру. То бок -39, і наша вопратка гэта ўсё трымае. О, шикардос. Так, я памятаю, што тут быў воўк, якога мы адпудзілі каменьчыкам. Трэба вось так зрабіць, хадзім. Так будзе нам спакайней. Давайте падрахуем, колькі ў нас дзён спатрэбілася, каб сюды дайсці. І мы там ваўкоў гэтых забівалі. Гэта быў адзін, там яшчэ прабадзяліся другі. На трэці мы пайшлі, чацвёрты мы рабілі рамонт адзення, пяты мы рабілі сабе спальны мяшок. То бок ваўкі адрадзіліся ўжо. Мусілі адрадзіцца так, на той мапе. Так, ну затое мы зараз ведаем уже, што трэба, калі мы заносім туды яму рэчы неабходныя для гандлю, трэба яму патэлефанаваць на пачатку, а потым ужо шукаць рэцэпт. Я пра гандляра зараз рахуем, што он. Так.
За 245 дзён колькі яна шкоды нарабіла. Колькі іх забіла. Ну, дзякуй Богу, механіка працуе такім чынам, што яны аднаўляюцца, гэтыя зверы. Так што, не шкадуй. Усё павярнецца. Так, добренька. Калі ў нас зараз атрымаецца дайсці, на наступным стрыме мы што будзем рабіць? Вядома, мы зробім сабе футравыя гэтыя нагавіцы з ваўкам. Вось, мы апранемся ў футра і ляжам спаць. Штэ? О, блядь. Чакай, я просто ў нос. Нешта я задумаўся, а чаму я не бачу яго тут праз гэтую расліннасць? Сабаку гэткую. Зараз бы просто сракаю сваёй высеў бы яму на носа. Так, ну там ще один може бути. Воўк таму хаваць не буду. А гэта лук. Вось, так што на наступным стрыме мы просто зробім гэтае дасягненне з футрам. Так, і адпаведна пачнем рыхтавацца да вельмі моцнага, магутнага. Гэта нам трэба будзе панарабляць куфараў для засолкі. Гэта солі наздабываць, таму што прыблізна кілаграмаў 5 трэба на адную засолку. Вось, і будзем рыхтавацца, рыхтаваць гэты 3 куфары мяса дзеля таго, каб пайсці ў пячоры, а дакладней казаць, у шахту Лэнгдона на 25 дзён. Вось так гэта будзе. Мяркую, што вось гэтак будзе лепш. Так, хавай. Рыхтавацца да зімы. Ну, глядзі, нам прыйдзецца ж жыць пад зямлёю 25 дзён. То бок мы там будзем па сутнасці скіпаць час. Лягаць на гэтую падлогу, на спальнік і проста чакаць, колькі будзе магчымасці. Кара аднавілася за 2 дні. Вельмі цікава. Вось. Але ж вада патрэбная. Вада і ежа. 25 дзён. Гэта 100 000 калорый. Прыблізна. Калі ў дзень яна вытрачае 3-4 тысячы калорый, 25 дзён на 4 гэта 100 000. 100 000 калорый гэта 100 кавалачкаў мяса. Кілаграмовых. Вось. 100 кавалкаў мяса гэта прыблізна 3 медведя. Вось такая матэматыка. І гэта ўсё нам трэба будзе прынесці з іншай лакацыі. Бо медведзі не водзяцца там. То бок нам трэба будзе на разброны чыгунцы засаліць мяса. Нам трэба будзе мабыць, адсюль штосьці везці. Ну, карацей, вось, 3 медведя альбо лосі замест медведя. Да халеры яшчэ. Падрыхтоўкі будзе да гэтага. І неважна, ходзіш альбо ляжыш, важна. То бок яна вытрачае калорыі, вядома, што лепш, калі ты ходзіш, ці займаешся нейкім вось бегам, штосьці падобнае. Вельмі шмат калорый вытрачаецца, калі ў яе надвага. Вось, калі шмат цягнем на сябе.
І проста ідзем нават. Вось, я ўжо маўчу пра тое, што ты бежаць пачынаеш, яшчэ больш калорый вытрачаецца. Ну, карацей, усё гэта звязана, ўсё гэта ўплывае. Вось, таму паглядзім, як пойдзе, паглядзім. Мабыць, мы там проста пасядзім нават не пад вогнішчам нідзе. Хаця і вогнішча патрэбна, зноўку нам жа ж вады да халеры патрэбна. Яна за дзень выпівае прыблізна 2 літры вады, як найменей. Вось, то бок нам трэба будзе на 25 дзён як найменей 50 літраў напарыць. Вось, ну, але гэта мы ўжо будзем займацца там, унізе, напарыць ваду. То бок нічога ў гэтым страшнага не будзе. Вугаль там маецца, вугаль мы пазбіраем, паходзім сабе. Вось, і будзем проста бавіць час, скіпаць час. Не той, каб бавіць. Так, 25 дзён хлоп. Мяркую, што за стрым адзін мы павінны выканаць, галоўнае падрыхтавацца. Вось падрыхтоўка возьме больш за ўсё часу. Я так мяркую, што стрымоў 5, мажліва нават 7. Яна спакойна забярэ, таму што нам трэба спачатку зрабіць куфары. Зрабіўшы куфары, трэба ўпаляваць драпежніка альбо налавіць рыбы, каб было мяса. Вось. Яшчэ трэба не забывацца, што 25 дзён гэта пры уліку атрымання цынгі, то бок трэба і гарбату сабе нарабіць, апроч вады. Таксама трэба памятаць. Гарбаты прыблізна літры 4-5 трэба. То бок гэта кубачкаў 40-50. Так, мой любимый мостик. Як ты тут без мяне стаяў 2 дні, га? Водоспады Крумкача. Ну, зараз дойдзем до гэтай шашы, там хаця б рыба, ё. Мы сабе вітамін С адновім гэтай рыбы. Твою мать, что ж так страшно-то? Нужно руки затряслись. Так, усё, мы на месцы. Цясніну пакінулі. Зараз тут крышачку зусім. І мы будзем на баскі. Надвор'е шыкоўнае. Пытанняў няма. Мабыць, зараз заляцім туды, скіну рэчы, якія нам не патрэбныя, каб не насіць з сабой, яны не вытрачалі сваёй гэтай трываласці. Пойдзем, забяром рэцэпт, бо ён павінен быў ужо пакінуць яго там, у гэтай скрыні. Яшчэ трэба нарабіць стрэл. У нас жа ж 10 наканечнікаў ёсць. Трэба стралу гэтую, якую у нас сапсаваны, там 46%. Яе зламаць было б няблага, каб яе адразу зрабіць новую. І у нас 20 стрэл было новых, навюткіх.
Куди? Ой, який краєвид, га? Так, ну тое, што мы зрабілі, дасягненне хаця б адно сёння, гэта выдатна. А з гэтай вопраткаю на 100%. Дзеля гэтага ўсяго спатрэбілася забіць 3 пумы, зачысціць лакацыю ад пум. Ну, затое ведаем, што яны аднаўляюцца раз на тыдзень, атрымліваецца, правда? Бо мы зараз заходзілі ў лакацыю, яна там равела, значыцца, тыднею дастаткова, каб аднавіцца. Літаральна як гэтаму. Як ваўку. А што ты пазяхаеш, дзяўчына? Што, стомленая? Так, злодзей, не тое слово. Не, ну, па-першае, я-то паляваў на адную толькі. Просто, што дзве іншыя мне трапіліся на шляху да хаты. Я ж не вінаваты быў. Я ж не прасіў, каб яны мне трапляліся на шляху. Ты ж памятаеш гэта ці не? Мы ж пайшлі, знайшлі гэтую котку у далечання, ну, у самай далёкай лакацыі ад турбазы. Мы там праходзілі літаральна вось тую кропку, дзе яна мусіла з'явіцца, але і не было там. Яна, карацей, рэснулася далей. Добра, хер з табою. Рэснулася далей, знайшлі, забілі. Вось. І калі вярталіся ў тумане, яна на нас напала. То бок яна была забіта ў адной кропцы, рэснулася адразу там, дзе была павінна быць. Вось. А наконт трэцяй я ўвогуле не ведаў, што трэцяя кропка рэспу, яна блізка турбазы. Вось гэтага я не памятаў, ніколі не бачыў там яе за ўсё жыццё. Вось, і каб нам было бяспечна там жыць на турбазе, то быў вымушаны яе забіць яшчэ. Вось і атрымалася 3 коткі за няпоўных 2 дні. Таму што мы ўвечары аднаго дня пайшлі, палявалі 2, і на раніцу другога дня 3. Галоўна здараецца, вось што я табе скажу. Для мяне, я гляджу і бачу, як толькі ходзіш кругамі па адным месцы. Жуці. І чаму ты глядзіш гэта? Вось скажы мне, Лёха. Што ў гэтым цікавага для цябе, калі па коле ходзіш? Праве там нехта падох. Чалавек з трыму. Гэта ты по статыстыку нейкую зарабляеш, ці што? О, там яшчэ, дарэчы, у нас ёсць адное дасягненне цікавае таксама, якое паралельна трэба будзе рабіць, мабыць, з гэтымі куфарамі і падрыхтоўкай да шахты ці капальням Лэнгдана. Вось гэта знайсці 9 бункераў, якія схаваны па ўсіх мапах з дапамогай рацыі. Вось тое, што мы рабілі па сюжэтцы, памятаеш? Уначы выходзілі, калі там паўночнае зянне ці туман, зліць бензін з машыны. Ну так, слухай, дасягненне шыкоўнае. Вось. Знайсці па ўсіх лакацыях карацей 9 бункераў. На аэрадроме мы знайшлі 1. Потым у багне мы ўвогуле ніводнага не знаходзілі, а ён там мусіць быць. Вось, ну карацей, трэба будзе пашукаць мапы, як гэта аўдыторыя лонгдаркаўская рабіла, пашукаць, дзе мы іх там можам
знайсці і адпаведна пазнаходзіць. Та ёб твою мать. Пацэліць не магу ў факел. Мабыць, ужо стаміўся. Ну так, слухайце, уже першая гадзіна дня ўжо трэба завяршацца. Трэба вяртацца ў працу. Так. Не хочацца, але трэба. Нішта я, бляха, за выходныя не адпачыў ад гэтай працы. Трэба неяк будзе, ведаеш, на вакацыю з'ездзіць. Сабрацца неяк ды паехаць. Увогуле, каб інтэрнэту не было там. У Беларусі было лягчэй, у Беларусі была вёска. Туды заязджаеш, нават тэлефон кепска ловіць. Трэба было выходзіць на бераг Нёмана, каб паразмаўляць з жонкай той самую. Сядзеш сабе на беразе дзе-небудзь, кайфуеш. І праз гадзіну ўжо таксама на працу. Як заўсёды ўвечары. Ну то выдатна, бачыш, акурат табе і падрыхтавацца гадзінка будзе, а не глядзець лухту усялякую, як па коле ходзяць некаторыя. О, блядь, аднавіліся. Паскуды 3. Ён яшчэ і на Нёмане. Ну так, моя вёска на Нёмане. А ў Польшчы такога няма. Вісла гэта не Нёман табе. Гэта гаўно нейкае. Увогуле цяжка, бляха, у Польшчы з гэтымі рэкамі нармалёвымі. Песня добрая. Ё-мой, Нёмань. До рэчы, чамусьці я не памятаю такую песню. Так, ну што, мы дайшлі. Як тут з'явімся, да рэчы, як ваўкі мясцовыя аднавіліся гэтыя два. Якія тут бадзяюцца паміж хатамі. Паміж хат. Мабыць, ще рано на іх. Так, во, давай рыбу. Ось так. Як мы пачуваемся? Значна лепш. Давай сюды. Так, тут воды у нас добра, хапаем. Сухая ўжо. Ужо сухая была, шмарэць. Як хутка яна высохла. Так, як тут? I'm not sure I can carry much more. Так, готово. Давай сюди. Усё. Гэта на песеньку. Так, ваўчыная ферма. Але ж, ну, так. Іх тут да халеры гэтых ваўкоў. Каб ім пуста было. Так, гэта давай мы перапрацуем пазней. Бо зараз я хачу схадзіць, літаральна злётаць за сваім гэтым вось чарцяжом. Добра, давайте сходзім за чарцяжом, потым ужо будзем завяршаць стрым. Паслухаць як-небудзь абавязкова, так паслухаем. Обов'язково даю слово. Так, сюди, сюди, сюди. У яго ў кожнай гульне ёсць ферма. А ў Far Cry няма. У Far Cry няма фермы. Што ты такое кажаш? Неправду. Лухту верзеш. Падманваеш шляхетных асоб. Так, а медведь, а пума? А яны тут жава.
Які пришпільний заход сонця. Вось украінскі гурт спяваў песню на беларускай мове, калі ў ВРБ былі пратэсты. Ну так, я вас ведаю Дрымер. Шмат хто прыязджаў. І хто падтрымліваў, ведаю. А тое самае ж было і ў адваротны бок, узгадай, у 14-м годзе. І Брутта прыязджала да вас, спявалі. Ды і засталіся потым жыць там у вас. Вось. Там ще двое аднавіліся. Валера, каб вас ліха пабрала. Так, ну медведь-то раз на месяц, правда, аднаўляецца, то бок ён не павінен тут з'явіцца. Казак Систем, я бош своих. Так. Вы, паскуда. Жыцця не даюць. Заразы гэткія. Так, ну што? Ніколі не чуў, не траплялася табе ў рэкамендацыях такая песенька? І гэты Казак Систем? Мяне знайшла гэтая песня, шмат слухаў, а там пра Сашу 3% спяваюць. О, Саша 3% это ўвогуле на ўсе векі. Так і назаўсёды застанецца, таму што, можа, ты не ведаеш, Дрымер, але пасля таго, як зрабілі гэтую апытанку, гэтыя 3% з'яўляліся, мабыць, яшчэ 5 разоў у розных іншых месцах. Вось. Так, добра. Йо! Вось так. У нас ёсць. Ну і што вы там лётаеце? Господи. Кого там выкинуло? Трупешника выкинула. Давай кишени проверим. Бля. Ведаеце, што кепска? Вось гэты вось шведар на ёй. Гэта найлепшы шведар, які ёсць у гульні. Найлепшы. Лепш за яго нічога няма. Ёсць яшчэ рыбацкі, белы, але ён на пару гэтых 10 градуса горшы. А гэты з аленямі шэры. Гэта найлепшы шведар. І яго зняць ніяк немагчыма. Ось так вось. І жыві цяпер з гэтым. Бярозу ці клён часта знаходзіш каля вады? Слухай, калі тут жыць, то так. Ты будзеш знаходзіць альбо першае, альбо другое раз на тыдзень. Крацей тут, давай так, падсумаваўшы, што вось бяроза, клён, пер'е, вядома, ты здабываеш, плюс да ўсяго яшчэ можа быць наканечнік стрэлы, ці гільза. Вось гэта найкаштоўнейшае, што можна сустрэць. Тое, што выкінута морам. Ну, металабрух таксама бывае. Вось. І на тыдзень штосьці вось такое з найкаштоўнейшага ты заўсёды нешта знойдзеш. Асабліва пасля завірух усялякіх там і так далей. Макс, ты ведаў, зараз на кожным прадпрыемстве ёсць кадравік, які правярае, ведаў, я чуў. Гэта не кадравік, ён нават не так называецца, ён там супрацоўнік па агітацыйных пытаннях, нешта такое. Не чакай. Па агітацыі і... Бляха, вылецела з галавы вось гэтая вось форма, як яны яго называюць. Ляжыць мёртвы чалавек у рыбацкому шведарэ. Ні сабе, ні іншым. Вітанашкі. Менавіта. То бок, ну я ж бачу, што яна ў шведарэ гэтым. Ну здымі ты з яе гэты шведар, высушы. Што ты ходзіш у гэтым, бляха, медвежам сваім хакейным, дэбільным.
Гэты ж ён у 2 разы лепш за медвежа. І не, ўсё роўна вось пакідаю. Oh, it's getting dark out here. I'm gonna push Палітрук. Во, Дрэмер, дзякуй. Так. Палітрук. Калі каротка, яго так называюць. А гэты Дрэмер, табе паясню, проста гэты чал, які там знаходзіцца, ён сапраўды альбо былы, альбо дзеючы супрацоўнік КДБ беларускага, і ён выключна займаецца пытаннямі, каб людзей на працу бралі з гэтымі поглядамі. Не тое, каб поглядамі, але проста яны задзёўбаюць людзей, каб тыя не мелі ні падпісак, нічога не казалі, нічога не пісалі, крацей маўчалі. Вось адзінае, на што патрэбны гэты чал. Проста, каб усе сядзелі моўчкі. Ну і адпаведна, калі ты калі-небудзь увогуле выказаўся, ці смайлік, ці, не ведаю, там, падабаешку паставіў дзе-небудзь, гэта чорт ведае, і цябе проста не возьмуць на гэтую працу. Ну, вось пачынаецца паўночнае ззянне, каб мы маглі сабе ўзяць наступную задачу. Правда? Ну так, правда. Што, мои шаноўныя? Так, мы на гэтым завяршаемся. Нагавіцы ў нас будуць. Мы на наступным стрыму ўсё себе пашыем. Дзе чарцяжы, дарэчы, можна паглядзець. Нейкія тут нататкі, моменты, напэўна, не. Агледжаныя месцы, дарэчы, бачыце, вось гэта нам 215 месц трэба будзе абхадзіць і замаляваць. Ой, крацей, жудасна. Так, мементос. Так, гэта ўсё ключыкі, гэта ўсё нататачкі, цэдулачкі. Гэта ўсё не тое, чарцяжэй няма. Калі вось так паглядзець, вопратка. Воўчае футра, вось яно, тое, што нам трэба пашыць. І мы тады зробім 4 скуры воўка. Ніхуя сабе, выбачаюся. 29 гадзін. Ашалець. Проста ашалець. 3 градусы, дарэчы, дае 1,5-50. 10 абароны мінус 5. 3, 1,5, 50, 10 мінус 5. 3, 1,5 мінус 5, 10. 10 мінус 5, 50. То бок ваўчыныя штаны, яны нагавіцы, яны нават лепшыя за гэтыя. А колькі яны важаць? 2,5 кг, на паўкіля лепшыя за вось гэтыя. Цікава. То бок можна ўзяць іх пад ніжні слой. Слухайце, гэта вонкавы слой, падаецца, а гэта ніжні, то бок іх сюды, дзеля таго, што у іх 1,5 градуса ад ветру, і намокнуць яны могуць хутчэй, то бок яны унутры будуць, але будуць даваць яшчэ дадатковы градус. Воу! Так. Ну, давай-ка яшчэ вось гэты ўспамін мы прачытаем. Пакуль што пагляджу, што вы напісалі. Палітног. Паладзін Палітног, так. А у нас быўшы кіраўнік аддзелу кадраў. Ну, можа і так, слухай, можа быць... Не ведаю, на якім прадпрыемстве працуеш, мабыць, усё гэта было... А можа быць, ён быў звязаны, дарэчы, з КДБшнікамі. Ведаеш, усялякае. Калі ён там нейкія паперы падпісвае, каб інфармаваць, ведаеш, як гэтых палітычных прымушаюць пастаянна падпісваць нешта ў турме. Дык, можа, да яго таксама падышлі і сказалі, альбо ідзеш на пенсію, альбо падпісваеш і працуеш далей. Ну іх нахуй, вось і я тое самае меркаванне маю. Так, Шведер так цікава гучыць на беларускай мове. Я так разумею, Шведер, але гучыць як Шрэдер. Так, тыпу, апарат для знішчання паперы. Ваўкі ці не? Ці дупу ад'еў? Ці ваўкі не ці? Чи доповідів? Не зрозумів, що ти маєш на увазі.
На сюжэта, да проста на ўсе госструктуры не хапае нават пенсіянеру КДБ. Ну, можа быць, Паладзін, ведаеш. Неяк усё ж такі гэты Савецкі Саюз, так, ён неяк існаваў, правда, дзе ўсё пра ўсіх ведалі. Так, ну і што? Ты мне пакажаш гэтую вось? Ты не пакажаш. Што можна зрабіць пакуль? Давай гэта разбяром. Пакуль паўночнае ззянне будзе ўжо нармалёва працаваць. Так. Так, пачынаецца. Ну, давай, гэты ўспамін, лягаем спаць і завяршаем стрым. Да ёб твою налево. Так. Ложак. Пачакаем. Все, запрацавала. Tired. Так. Імаверна, мінулай ноччу з-завея зламала невялікае дрэўца. Яно ляжыць на сцяне гаражу. Калі я туды пад'ехала, і каго ж я пабачыла, калі пайшла ў абход ваўчыцу, я ледзь не удушылася кавы. Я сышла, і калі вярнулася пазней, яна ўжо ўцякла. Мілфарні і яго каманда спыніліся, каб заправіць грузавік і пасеклі дрэва. Я заплаціла ім дровамі. Нават цяпер у вострава ёсць фокусы, якіх я яшчэ не бачыла. Хлопцы з майго старога завода звар'яцелі, калі б гэта пабачылі. Ну ўсё гэта тыпу успаміны, якія адкладаюць будь-якія людзі. Вось, проста як яны спаткалі гэты Вінтэрмьют. Так, СССР так нараджаўся, у войску не было афіцэраў, таму бралі беглых і прыстаўлялі да іх камісараў. Пазней камісары сталі палітрукамі. А гэта за некалькі гадоў пытаюцца наздагнаць тое, што з дзесяцігоддзямі рабіў. Ну, з улікам, слухай, сёння на бягучы момант усё ж такі вельмі моцна дапамагае белых, а не беглых. Так. На бягучы момант ім дапамагае, клаустрафобія пачынаецца, сур'ёзна. Ух, ёб твою мать. Так, я не памятаю, слухайце, у нас тут ёсць нейкая пячора. Пачынаецца клаустрафобія. Ёсць агулам тут нейкая пячора. Я не памятаю. Так, гэта мы вылечылі. А ў шахту калі пайсці спаць? Ну так, цікава проста. Адкуль у мяне гэтая маска? Я просто хачу спачатку прайсці сталкер, потым непажаданы госць, і ніколі не бачыў гэтай маскі. Вось гэтай маскі. Вось гэтая. Гэта непажаданы госць. Агорафобія ў гульні ёсць? Не, няма. Няма. Так, добра, мы на гэтым скончым. Мы ж не павінныя, правда, клаустрафобія захварэць. Трэба будзе пайсці паспаць дзе-небудзь. Я кажу пра маску як пра прадмет адзення. Усё, я зразумеў. Балаклава. Ты маеш на ўвазе вось гэтая. Тэхнічная балаклава. Слухай, я не памятаю ўжо, дзе мы яе знайшлі. Мабыць, мы знайшлі на забруджанай зоне. Бо мы ж зрабілі ўсе... Вось, усе зрабілі сюжэтныя гэтай місіі. Таму недзе там, падаецца, мы яе знайшлі. Яна ж мусіць быць, калі я не памыляюся, у белым будынку. У белым, 4павярховым. Альбо у шахце Лэнгдана на адным з узроўняў. Падаецца, на 3. Вось. Щось такое. Добра. Дзякуй усім велічэзны. Мы з вами побачимся заўтра. Буду намагацца, каб усё зраслося ў нас заўтра. Вось. На бягучы момант мы завершылі. Заўтра у нас будзе 4-й Far Cry. Раптам хто не ведаў. Вось. Пойдзем у рэйд.
для наших беларускіх шляхетных асоб. Учора былі ў Рудзі, сёння пойдзем да Раліфа. Усё, Рудзі, абламісь. Так што, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Вось, мы з вамі пабачымся ўжо хутка. Надоўга не развітваемся, усім пакуль.